Прывітанне, сябры, гэта Антаніна, і я працягваю свой відэаэксперымент, дзе я вучуся размаўляць на роднай беларускай мове, здымаю гэта ўсё, мантую, выкладаю на YouTube. Пачынаю здымаць свой 27-й выпуск майго эксперымента. А пачаць хачу з таго, што паспрабую незвычайную для сябе садавіну, якую набыла зараз у суседзях, вось такі аранжавы кумкват. Я яго раней спрабавала як цукаты. Мне спадабалася, гэта салодка, гэта ж цукацік. Так, там цукру дастаткова. Але вось так у жывым выглядзе буду спрабаваць упершыню. Я пачытала, як гэта есці. Гэта трэба добра памыць і есці. Цаліком гэта з кажуркай, унутраная частка, ўсё гэта з'едобна. Ну, і будем спрабаваць. Ой! Это горка, это кисло, это надо есть точно. Докладно? Это докладно надо есть? Мой бог. Гарчыць кажурка, як у цытруса. Як у цытрыны павінна гарчыць. Але написано, што яе трэба есці. Кисляціна. Ой! Як лямон, як цытрын. Семачак. Раз, два, три, чатыры, пять. Гэта ўсё ў роце. Кісла. Ой. То надо даесці, можа гэта ў чай трэба. Калі гэта быў сухафрукт, гэта было смачнейшае. Не ведаю. Кісла? Ой. Нібыта кісла, потым салодка. У меня аж вока пачало дёргацца. Анатолий, это полова. Я 5 штучек купила. Ну, все. Может быть, я это есть. Ой, пойду чай ставить, бо аж скулы звяло. Я серьезно буду спробовать это с чаем, бо аж еще такое со слюной, кислятина нейкая. І нібыта нават цытрыны няма ніякай у смаку, але кісляціна. Ну, калі вам цікава такое паспрабаваць, спрабуйце, але я раю вам набыць 1-2. Во! Кошт быў 10 рублёў за кілаграм. Пойдем піць чай. А пакуль чайнік закіпае, я ж скажу вам, что я буду пить чаёчек з безешкай, якую зрабіла у аэрагрыле. Так, на Новы год мы набылі аэрагрыль. І вось я паспрабавала зрабіць, нібыта пірожнае Павлова, ці можа, такі мерэнгавы тортик, як назавеце. І зараз пакажу вам некалькі кадраў, як гэта рабіла. На самой справе дуже проста робіш мерэнгу, а вось на які рэжым ставіць, вось гэта было цікава. Там я эксперыментавала, але ўсё атрымалася вельмі салодка, вось да такога. Вось тут такі, дырачкі ад семечак. Вось да такой кісляціны гэтае рылі патрэбна, бо кісла неверагодна. Але вось з вамі пакуль размаўляю, трохі даедаю. Як вы ўжо зразумелі, тут я паказваю кадры, як раблю пірожнае Паўлова ў аэрагрыле. Пачынаю я, вядома, з узбівання бялкоў з цукрам. І скажу адразу, гэта займае нямала часу, асабліва, калі як у мяне не самы моцны міксер. Я ўжо даўно думаю яго замяніць, але пакуль не так часта гатую нешта, што патрабуе доўгага ўзбівання. Нават калі на відэа здаецца, што ўсё адбываецца вельмі хутка,
Насамрэч, я ўзбівала каля 12 хвілін. Гэта, у прынцыпе, сярэдні час, але ў нейкі момант лапаткі міксера пачынаюць быццам блытацца ў масе. Яно накручваецца, і такое ў мяне здараецца і з цестам таксама. Калі бялкі з цукрам гатовыя, я дадаю трошкі цытрынавага соку, прыкладна сталовую ложку, і напрыканцы крухмал. Паралельна я ўключаю аэрагрыль на разагрэў. Мне падалося, што лепш, калі ён уже будзе цёплы, прыкладна 150 градусаў хвілін 5-6. Гэтыя пірожныя я не выціскала з кандытарскага мяшка. Гэта была пробная, эксперыментальная версія. Пазней я ўжо рабіла паўлава з мяшком, і там атрымліваюцца значна больш акуратныя формы. А тут я нават думала, што, магчыма, бязэнне атрымаецца і застанецца проста пласт мерэнгі. Але масы атрымалася даволі шмат, таму я зрабіла некалькі такіх плюшачак, размазала іх па форме, пачала падбіраць тэмпературу і рэжым. Для кожнай спрабавала крыху па-рознаму, але ў сярэднім гэта было каля 160-170 градусаў і прыкладна 15-20 хвілін. Я пастаянна адкрывала аэрагрыль і правярала, каб не перасушыць і каб унутры засталося мякка. Магчыма, нейкі я ўсё ж такі падсушыла, але гэта мой першы досвед выкарыстання аэрагрыля менавіта для мерэнгі. Далей я проста ўзбіла вяршкі з невялікай колькасцю цукровай пудры і згушчонкі. Калі яна ўжо скончыцца ў мяне, дадала крэм унутр і ўпрыгожыла пірожнае садавіной. Зараз зіма, таму гэта мандарын, апельсін і хурма. З замарозкі для прыгожасці ў мяне была вішня і шаўковіца, а пакуль я бегала туды-сюды, успомніла пра журавіны, якія стаялі на балконе, таму з'явілася яшчэ адна дадатковая кіслінка. На гэтым у мяне ўсё. Дзякуй вялікі за прагляд. Стаўце лайкі, падпісвайцеся, пішыце каментары. Мой эксперымент паступова падыходзіць да канца, але я вас не пакіну, мае дарагія, я абавязкова прыдумаю нешта новае, і разам з вамі мы будзем далей развіваць і распаўсюджваць беларускую мову на Ютубе. Да сустрэчы ў наступным влозе.